Каго завербаваў Губазі, каб правернуць авантуру з рыхтавальным тэрактам на Дзень волі. Адказы дае ініцыятыва «Байпол» ужо хутка ў нашай студыі. Усе падрабязнасці гучнай гісторыі. Студыя «Белсад», чацвер на гадзінніках 20. З вами Віталь Бабін. Вітаю, шановнае гаспадарства. Ці пачулі еўрапейцы Святлану Ціханаўскую? Ды што нарэшце спыніць Лукашэнку? Адказы неўзабаве ў нашым жывым эфіры. Заставайцеся з намі, нам ёсць што распавесці. Получив информацию о планируемом режимом теракте и помня о взрыве в столичном метро в апреле 2011 года, Байпол, естественно, не мог допустить реализацию преступного замысла и гибель людей. Гэта стыль, гэта сцэнарый, які выкарыстоўваюць усе дыктатары, усе ваенныя хунты, і гэта не першы прыклад у гісторыі сучаснасці і папярэдніх дзесяцігоддзяў. Нам патрэбна дапамога Еўропы. Дапамажыце нам, забярыце нас у любую краіну. Мы не тэрарысты, нам проста патрэбна дапамога. Да гарачай тэмы мігранты выйшлі на мітынг пад лагістычным цэнтрам Брузгі, дзе пад кантролем беларускіх сілавікоў утрымліваюцца да 2000 чалавек. Акцыя прайшла за металічнай агароджай, за якой стаяць людзі ў зялёнай форме. Мы прыйшлі сюды ў бяспеку, у Іраку, у Курдыстане мы ў небяспецы, і мы не можам вярнуцца назад. Там нам няма жыцця. Нам патрэбная дапамога, нам патрэбная дапамога Еўропы. Дапамажыце нам, забярыце нас у любую краіну. Мы не тэрарысты, нам проста патрэбная дапамога. Больш за 100 чалавек выйшлі з плакатамі на англійскай мове з надпісамі «Мы людзі, мы хацелі лепшага жыцця», скандавалі, што хочуць у Нямецчыну. У нацыянальным аэрапорце вылет у Ірак чакаюць каля 200 мігрантаў. Самалёт меўся вылецець сёння о 14:30. Але яшчэ напярэдадні у Менскім аэрапорце паведамілі пра скасаванне рэйсаў на 25 і 27 лістапада. Польша заявіла пра новую безвыніковую спробу штурму мяжы групаю з 200 асобаў. Агулам жа цягам сотняў зафіксавана 375 спробаў незаконнага пераходу беларуска-польскай мяжы. 2 мігрантаў з Іраку затрымалі, а 56 асобам выдалі пастанову аб неабходнасці пакінуць Польшу. Ужо зараз у нашай студыі польскі журналіст, дзеннік газета «Правна» Міхал Патоцкі. Вітаю. Добрый день. Міхал, вось сёння таксама правакацыя. Зноўку 200 чалавек спрабавалі патрапіць у еўразвяз праз польскую мяжу, кідалі дровы, камяні ў памежнікаў, а беларускія жаўнеры нават свяцілі лазерамі ў бок польскіх, каб іх асляпіць. Атрымоўваецца, што правакацыі працягваюцца. Чаго намагаюцца ўвогуле гэтыя людзі і вось беларускія спецслужбы? Ну, гэта паказвае, што пакуль што гэта крыза не закончылася. Незалежна ад таго, што Лукашенко размаўляў і з канцлер Меркель, і што першыя самалёты летаць з Менска до Іраку і іншых краін з мігрантамі, то ўсё ж такі гэта крыза яшчэ пакуль не закончана. Гэтых людзей я разумею столькі, што яны сфрустраваныя, так? Ім абяцалі лёгкі путь, лёгкую дарогу до Нямецчыны, а тут аказваецца, што нават до Польшчы ці до Літвы не так вельмі складана дайсці, а мы не гаворым увогуле пра Нямецчыну. Таму яны сфрустраваныя, і гэта відавочна. Гэта паказваюць тыя сцэны, якія мы бачылі у Брузгах, напрыклад. А у беларускіх спецслужб чи у беларускіх уладаў, у Лукашенка мэты такія ж, якія былі. Дэстабілізацыя, каб заробіць як магчыма больш грошай на мігрантах, ну і каб стварыць такую напружанасць на мяжы з Польшчай і Літвай.
Дарэчы, вось сёння, дарэчы, беларускія памежнікі ўночы ўключалі гімн Польшчы. Гэта навошта робіцца? Таксама такая правакацыя. Ведаеце, я часам не разумею логікі дзеянняў беларускіх спецслужбаў. Мы таксама бачылі, глядзелі сцэну, калі беларускі ці то памежнік, ці то ваенны прабаваў памяняцца цыгаркамі з палякамі. Не пытайце ў мяне, чаму гэта робіцца. Сёння прэм'ер-міністр Польшы Матэўш Маравецкі сустрэўся ў Берліне з выканаўчай абавязкаў канцлера нямецчыны Ангела Меркель. Зноў-такі і напярэдадні Шарль Мішэль размаўляў з Владзімірам Пуцінам, абмяркоўвалі зноў-такі гэты мігранцкі крызіс. Больш за тое, усе весь час абмяркоўваюць гэтыя званкі Меркель Лукашэнку, і ўсё ж такі гэтая авантура такая не скончаная. Ці удасца Польшы і Нямецчыне знайсці нейкую агульную пазіцыю, як ціснуць на Лукашэнку, як лічыце? Я думаю, што ўвогуле можна казаць пра супольную пазіцыю еўразвязу, таму што Польшча не размаўляе з Лукашэнкам ці з Пуцінам, але размаўляюць нашы партнёры з Захаду, размаўляе Мішэль, размаўляе Макрон, размаўляе Меркель. Гэта добра, што ёсць разуменне, што расейцы, што гэта не так, як кажуць расейцы, што яны ні пры чым у гэтай сітуацыі. Паказвае тое, што Мішэль размаўляў ўсё ж такі з расійскімі ўладамі. А візіт прэм'ер-міністра Польшчы Маравецкага гэта часць такога вялікага турнэ прэм'ер-міністра, таму што ён быў ужо і апошнія дні у Эстоніі, у Латвіі, у Літве, у Будапешце, у Угоршчыне, так. Там яшчэ будзе і Лондан, і учора быў Парыж, і можна яшчэ Мадрид, пра Мадрид паведамлялі. І паўсюль практычна саўпадаюць пазіцыі, так. Сёння вось, дарэчы, газета «Жэч Пасполіта» піша пра тое, што эскалацыя напружанасці на беларускай мяжы можа ўдарыць па інтарэсах Польшы на новым шаўковым шляху. І вось акурат такі гаворка пра Кітай. Магчыма, нават праблемы з цягнікамі па маршруце Кітай-Еўропа. Ці сапраўды гэты крызіс можа так вось закрануць гэтую праблему да такой ступені? Можа закрануць, але калі будуць праблемы ў Польшчы ў гэтым направленні, калі мы гаворым пра гандаль з Кітаем, то гэта значыць, што ёсць магчыма матывацыя ў Кітаі, каб паўплываць на Лукашэнка, які ёсць іх партнёрам і такім практычна гандлёвым саюзнікам, каб штосьці ўсё ж такі зрабіць. І я так разумею, што тое, што нашыя ўлады зачынілі кузніцу, пераход у кузніцы, і гавораць, што ёсць магчымасць увогуле зачыніць мяжу з Беларусю для тавараў, гэта таксама сігнал і для Масквы, і для Кітая, што гэтыя праблемы могуць адбівацца на расійскіх і кітайскіх гандлёвых інтарэсах таксама. Можа, і яны паўплываюць, я гэта так разумею, што можа яны паўплываюць на Лукашэнка. Ці тут пытанне, ці ўвогуле нейкім чынам адступіць Лукашэнка, таму што пакуль што нават з інтэрв'ю BBC бачна, што ён вельмі варожа настроены ў адносінах да Захаду, ён не збіраецца нікаму патакаць і нікаму саступаць, хаця, напрыклад, казалася пра тое, што з Меркель яны дамовіліся наконт гуманітарных карыдораў, праўда? Так гаворыць беларускі бок, лукашэнкаўскі бок. Ці гэта так, цяжка сказаць. Лукашэнка не любіць адступаць, вы гэта лепш за ўсіх разумееце. Але думаю, што калі ён пабачыць, што няма эфектаў яго дзеянняў, што ўсё ж такі людзі і ў Іраку і іншых краінах ім ужо ўсё больш і больш зразумела, што гэта не так проста праз Беларусь і Польшчу дабрацца да Нямецчыны, напрыклад. Тобто, значыць, я думаю, што ўсё ж такі час іграе на карысць Польшчы і Захаду, а не Лукашэнка. Сёння таксама за гэтую ноч цягам апошніх сотняў стала вядома, што каля 40 рэпрэсаваных беларусаў з гуманітарнымі візамі перасяклі польскую мяжу, папрасілі прытулку. Ці Варшава сёння гатовая прымаць беларусаў і надалей?
Думаю, так. Думаю, з беларусамі тут нічога не памянялася. Гэта наша пазіцыя нашай улады з самога пачатку рэпрэсіяў пасля выбараў у жніўні 2020 году. Я думаю, што тут нічога не меняцца. Ці будзе Лукашенко нейкім чынам мяняць стратэгію? Бо ўсё больш гаворкі пра тое, што мігрантаў могуць паспрабаваць перамясціць на бок украінска-беларускай мяжы. Яны праз украінскую мяжу могуць прарвацца. І тут жа ж таксама фактар Расіі, які нарашчвае вайсковую прысутнасць на межах з Украінай. І гэта вельмі добрае пытанне. Я сам думаю, наколькі гэта магчыма. Калі ўсё ж такі вырашае гэту праблему Лукашенка, я думаю, што у яго няма інтарэсу, каб ударыць па Украіне, таму што Украіна не ўсе санкцыі еўразвязу прыняла супраць Беларусі, супраць Лукашенка, не ўсе санкцыі прыняла. Яна закупляе беларускую электраэнергію. Таму няма як бы, я не гляджу логікі за ударам па Украіне. Але калі ўсё ж такі гэту праблему будзе вырашаць Пуцін, то тады, канешне, прычыны для таго удару ёсць. Гэта вельмі цікавае пытанне з пункту гледжання аналізу ўсей гэтай сітуацыі. Як у Польшы ўвогуле зараз бачаць гэтую сітуацыю адносна таго, як Лукашенко будзе вырашаць гэты мігранцкі крызіс і, канешне, у якой сітуацыі ён знаходзіцца? Ён фактычна сам стаў закладнікам гэтага мігранцкага крызісу, з іншага боку ён знаходзіцца ў поўнай ізаляцыі над усёй астатняй Еўропы і Злучаных Штатаў і санкцыі. Ці гэтыя санкцыі могуць сапраўды змусіць Лукашенку змягчыцца, пайсці на саступкі на нейкія, ці ўсё ж такі гэта пытанне для яго не прынцыповае? Залежыць, якія санкцыі. Калі гэта былі б сур'ёзныя эканамічныя санкцыі, тады так. Калі гэта будзе там яшчэ адзін пакет санкцый супраць якісьці чыноўнікаў або палітыкаў, афіцыйных палітыкаў беларускіх, тады я думаю, што так, як і Лукашенко сказаў у інтэрв'ю BBC, ён ужо прывык к такому. Ён у ізаляцыі практычна усю сваю палітычную гісторыю, акрамя там нейкіх моментаў. І думаю, што нашыя ўлады, тое, што нашыя ўлады гавораць, польскія ўлады, гэта тое, што яны лічаць все ж такі, што калі Лукашенко зразумее, што тут ужо нічога яго не чакае, то тады ён будзе шукаць выхадаў з гэтай крызы. Ёсць сігналы, że можа гэта пачынаецца ўжо цяпер, але гэта ўсё ж такі пакуль што неадназначныя вельмі сігналы. Будзем аналізаваць сітуацыю надалей. Будзем разам сачыць за падзеямі ў Беларусі. Дзякуй вялікі. Міхал Патоцкі, журналіст дзейнік газета «Правна», быў з намі ў студыі «Белсат». І на хвіліну яшчэ раз вернемся да перамоваў прэм'ера Польшчы Матэўша Маравецкага і канцлеркі Нямецчыны Ангелы Меркель, якія сёння адбыліся ў Берліне. Вашай увазе заяву палітыкаў. Мы ведаем, што Лукашенко і прэзідэнт Пуцін маюць вельмі шчыльныя стасункі, таму я таксама абмеркавала сітуацыю з прэзідэнтам Расіі. Я лічу, што ён павінен выразна сказаць, што людзі не павінны быць выкарыстаны як зброя ў гібрыдных мэтах. Я выказала поўную салідарнасць Нямецчыны польскаму прэм'ер-міністру. Мы зацікаўленыя ў гэтым пытанні, бо гаворка ідзе пра людзей, пра тое, каб у Беларусі пра іх клапаціліся гуманна. Вядома, мы таксама абмеркавалі гуманітарную сітуацыю на польскім баку. Я размаўляла і з міжнароднай арганізацыяй міграцыі, з управленнем Вярхоўнага камісара ААН у справах уцекачоў. І гаворка найперш ідзе пра гуманнае абыходжанне з людзьмі ў Беларусі і па магчымасці іхную рэпатрыяцыю ў краіны паходжання. Мы імкнемся, каб наш праціўнік у гэтым змаганні, у гэтай палітычнай гульні зразумеў, што мы не будзем бязвольна назіраць за тым, што адбываецца на тым баку мяжы, і не будзем падавацца ніякаму палітычнаму шантажу. Мы баронім вонкавыя межы еўрапейскага звязу. Лукашенко спрабуе тэставаць мяжу, запрасіў, так бы мовіць, а на самой справе скарыстаў гэтыя першыя некалькі тысяч мігрантаў у якасці жывых шчытоў, інструментаў сваёй палітыкі для правакавання палітычнага крызісу.
Ужо зараз у гэтай студыі з'явіўся старэйшы дарадца Святлана Ціханаўскай. Франак Вячорка, вітаю. Франак, вось мы чулі заявы Меркель і Матэуша Маравецкага пра то, што працягнецца вось пазіцыя агульная, працягнецца ціск на Лукашэнку. Ці дасць гэта плён, і ўсё ж такі гэта мігранцкі крызіс, можна ў хуткім часе чакаць ягонае развязанне? Крызіс вырашыцца, калі не будзе дыктатуры ў Беларусі. Не будзе міграцыйнага крызіса, будуць наркотыкі. Не будзе наркотыкаў, будуць пагрозы атамнай станцыі. Пакуль ёсць Лукашенко, ён будзе пастаянна ствараць напругу на і ціск на еўрапейскі звяз, на Літву, на Польшчу. Менавіта так ён утрымлівае ўладу, менавіта так ён прыцягвае сабе існаванне, і менавіта так ён прыцягвае увагу міжнародных СМІ, а яму вельмі падабаецца быць у яе цэнтры. Ну, сапраўды, бо, напрыклад, інтэрв'ю з BBC усе бачылі, які Лукашенко нервовы, які ён псіхованы, злы. І ўсё ж такі гэта інтэрв'ю, ну, выклікала шмат рэзанансу. Якая у вас пазіцыя ў камандзе Ціханаўскай? Як гэта гучала? Ну, спачатку мы вельмі крытычна ставілись да самога факту. Не павінна быць нормай браць інтэрв'ю дыктатара, у крымінальніка, у злачынцы. Мы думалі, што будзе такі самы эфект, як CNN. Яны возьмуць інтэрв'ю, дадуць яму трыбуну, ягоныя словы разляцяцца, ніхто не будзе крытычна ставіцца да таго, што ён кажа. Але ў інтэрв'ю Стівена Розенберга ўсё было інакш, таму што ён добра падрыхтаваўся, ён задаваў важныя пытанні, і мы бачылі, што па ўсіх сусветных медыясетках гэта інтэрв'ю разляцелася на цытаты. Перад намі паўстаў чалавек з кніжак пра халодную вайну. Людзі, якія жывуць у Великабрытаніі, Злучаных Штатах Амерыкі, Аўстраліі, яны пабачылі рэальна чалавека, у якога едзе дах, які гатовы ў імя сваіх амбіцыяў, інтарэсаў ахвяраваць сваім народам, шантажуе, пагражае не толькі людзям, пагражае журналісту, які бярэ ў яго інтэрв'ю. Таму эфект быў вельмі добры. Лукашенко адкрыў сваю сутнасць, і нам здаецца, што ўсе ўсё разумеюць, але насамрэч не так. Для бальшыні людзей у дэмакратычных краінах Беларусь, яна часам з'яўляецца такім маленькім аганьком, але 99% свайго часу яны проста не бачаць ні дынамікі, ні падзею. І ўсё ж такі хацелася б да добрых навінаў. Святлана Ціханаўская атрымала запрашэнне ад прэзідэнта Злучаных Штатаў Джо Байдена прыняць удзел у саміце за дэмакратыю. Чым важнае гэтае мерапрыемства? Саміт за дэмакратыю, які праводзіць Джо Байден, Белы дом, ён збярэ лідараў больш чым 100 краінаў. Ягоная мэта выпрацаваць супольную стратэгію барацьбы з аўтарытарызмамі і дыктатурамі. І паколькі Святлана Ціханаўская з'яўляецца своеасаблівым лідарам гэтай барацьбы, яна насамрэч сімвал змагання за свабоду не толькі ў Беларусі, але і ва ўсім свеце. Нават я бачу там у Штатах на Амазоне прадаюць чырвона-белы сцяг, які называецца Freedom Flag. Уся беларуская рэвалюцыя і вось гэты антураж, які стварылі беларусы сваім гераізмам за апошнія 12 месяцаў, натхніў увесь свет. І Святлана Ціханаўская запрошана як прадстаўніца менавіта тых гераічных беларусаў, якія працягваюць змаганні, якія сядзяць у турмах. Па выніку гэтага саміта будуць прынятыя нейкія пункты, абавязальніцтвы на наступны год. І менавіта гэтыя пункты лягуць у аснову палітыкі Злучаных Штатаў Амерыкі ў галіне абароны правоў чалавека і дэмакратыі. А адначасова з тым туды не запрасілі, напрыклад, такія краіны, як Расія, Турцыя, Венесуэла, Казахстан, Паўночную Карэю. Аднак ўсё ж такі, як тады весці дыялог з гэтымі кіраўнікамі гэтых краінаў? Як можна ўплываць на іх? Ну, гэты саміт — это не перагаворная пляцоўка, гэта не спроба навязаць дыялог, гэта спроба сабраць аднадумцаў, тых, для якіх важная каштоўнасць чалавечай свабоды, правы чалавека, верхавенства права. Там збяруцца аднадумцы. І вельмі важна, што Святлана Ціханаўская будзе на адным узроўні з прэм'ерамі, прэзідэнтамі, і яна зможа нагадаць свету пра Беларусь, таму што міграцыйны крызіс, мы бачым, ён трошкі размывае фокус, і часам гэты фокус трэба падпраўляць. Выступ у Страсбургу ў Еўрапарламенце ён вярнуў Беларусь на парадак дня. Удзел у саміце за дэмакратыю дапаможа выпрацаваць стратэгію, як дэмакратыю аднавіць на практыцы. І яшчэ Святлана Ціханаўская плануе взяць удзел у сайд-івентах міністэрскай канферэнцыі АБСЕ. Дарэчы, вось наконт гэтага выступу ў еўрапейскім парламенце вельмі моцная прамова Святланы Ціханаўскай. Ці ёсць адчуванне, што еўрапейскія палітыкі прыслухаліся да голасу Беларусі ў асобе Святланы? Сёння некаторыя газеты еўрапейскія ў Брусэлі і ў Берліне выйшлі загалоўкамі «Паслухайце Святлану».
Таму што яна гаварыла пра тую праблему, якую ўсе ў Еўропе, ў Брусэлі, ў Страсбуры разумеюць. Гэта павольнасць, гэта забюракратызаванасць, гэта няздольнасць хутка прымаць рашэнні, таму што трэба ўсё ўзгадняць. Дэмакратыі не хуткія, хуткія дыктатуры, таму што там ёсць лукашэнкі, якія падпісалі адзін указ і ўсё вырашана. У дэмакратыях трэба ўсё ўзгадніць 50 разоў. І вось гэтае нагадванне, яно, магчыма, паслужыць добрым стымулам. Яно, безумоўна, выклікала эмоцыі. Пытанне, як і ці ўдасца ператварыць эмоцыі ў канкрэтныя дзеянні. Учора была сустрэча з дэпутатамі Еўрапарламенту, і яны задаваліся гэтым пытаннем. Ну і выглядае, што ёсць гатоўнасць, прынамсі на ўзроўні парламенту, гэтыя дзеянні абазначаць. Мы па выніку Страсбура маем 5 новых пунктаў, 5 новых ідэяў, якія плануем рэалізаваць у пачатку 22 года, у выпадку, калі Лукашенко не сыдзе раней. І все ж таки, вось наконт гэтых дамоўленасцяў і узгадненняў. 5-ы пакет санкцыяў ужо нібыта мусіў быць узгоднены, пакуль што няма канкрэтных прадпрыемстваў. Разам з тым у інтэрв'ю «Настоящему времени» Светлана Тихановская казала пра тое, што каля 80% экспарту калійных угнаенняў як бы не трапляюць пад гэтыя санкцыі. Ці ўсё ж таки мы будзем мець нейкую пэўнасць, што гэты пакет санкцыяў будзе ўключаць нейкія сур'ёзныя эканамічныя наступствы для Беларусі і для рэжыму? Так, мы можам спадзявацца, мы можам чакаць. Мы ведаем, што ўступаюць у дзеянне амерыканскія санкцыі, якія маюць другасны эфект, то бок яны санкцыянуюць таксама і тых, хто супрацоўнічае, напрыклад, партнёраў Беларусь-Калі. І гэта, напрыклад, закрые яры, нарвежскай яры, магчымасць гандляваць з Беларусь-Каліем. Але мы бачым таксама, што Нідерланды, напрыклад, павялічылі імпарт прадуктаў з Беларусі, у тым ліку нафтапрадуктаў, у 5 разоў у параўнанні з 2020 годам. Праблема ў тым, што ў развязе няма механізму, няма інстытуцыі, якая бы займалася кантролем за выкананнем санкцыяў. І, напрыклад, яны ўводзяць санкцыі, але няма таго чалавека ці той групы людзей, якія потым сочаць, як там Алексін ці не перайменаваў сваю кампанію ў іншую, як там Гродна Азот, ці не стварылі яны падстаўныя фірмачкі, праз якія цягаюць санкцыйныя прадукцыі. Ну, дарэчы, у нас было расследаванне на Белсаце вот акурат на конт Літвы, так, як это все робіцца. Так, і Белсат праводзіць расследаванне. Дарэчы, праца расследавальнікаў неабходная таксама для таго, каб ўсё-ткі адшукаць грошы Лукашэнкі і памагатых. Гэта яшчэ вельмі важны момант, які мы часта ўпускаем, але менавіта ён дапамог выкрыць маштабы карупцыі ва ўкраіне. Калі яны даведаліся, дзе хаваюць там Фірташ, дзе хаваюць свае грошы іншыя алігархі. У Лукашэнкі таксама памагатыя хаваюць грошы, хтосьці ў Эміратах. Але нам трэба доказы, нам трэба сведчанні, і калі гэта інфармацыя будзе, яны таксама змогуць трапіць пад санкцыі. Ужо, я так разумею, неўзабаве новыя паездкі, новыя планы ў каманды Светланы Тихановскай. Ці ёсць у вас нейкія канкрэтныя кірункі, і таксама ці будзеце прымаць удзел у саміце ўсходняга партнёрства, якое мусіць стартаваць, наколькі я не памыляюся, 15 снежня з пустымі мікрафонамі, так, дзе мусіла быць афіцыйная дэлегацыя з Беларусі? У нас зараз прыярытэт гэта Беларусі, праца ў Беларусі, падтрымка палітвязняў. Мы з рознымі ініцыятывамі абмяркоўваем, якім чынам дапамагчы палітвязням. Мы бачым, што ўлады пачалі кампанію, каб палітвязні ўсё менш і менш з'яўляліся ў прэсе. Маўляў, калі яны будуць з'яўляцца ў прэсе, іхнія ўмовы ўтрымання будуць пагаршацца. Таксама ідзе ціск на сем'і, каб людзі адмаўляліся ад прызнання сябе палітвязнямі. І таму мы не бачым, што лічба 870. 888 сёння ўжо. Але ўсё роўна павінна быць больш, чым 1000, 1200, 1500. Просто людзей палохаюць, што калі яны будуць прызнаныя палітвязнямі, яны атрымаюць не хімію, а шматгадовыя тэрміны і проста адмаўляюцца. Мы працуем над гэтым. Праз тыдзень мы збіраем грамадскія ініцыятывы, фонды. А ці гэта праўда, ці гэта працуе, што сапраўды людзей працуе? Мы ж бачым, што запаволіўся колькасць затрыманых, арыштаваных расце, але дынаміка, з якой прызнаюць іх палітвязнямі, не павялічваецца. Сапраўдная лічба нашмат большая. Мы падымалі гэтае пытанне, таксама падымалі пытанне крытэраў. Насамрэч, крытэрыі, па якіх цяпер прызнаюцца палітвязні, выпрацаваныя Радай Еўропы. І мы пра гэта гаварылі таксама учора на сустрэчы з генсекам Рады Еўропы, што трэба дапамагчы выпрацаваць новыя механізмы, бо беларуская сітуацыя і з палітвязнямі, і з правамі чалавека, яна беспрэцэдэнтная. І ацэньваць ту сітуацыю трэба інакш і ставіцца да яе асабліва. Франак, у нас застаецца літаральная хвілінка. Бачу, што у цябе кашулька з Ігорем Лосікам ужо 14 снежня мусяць абвесціць прысуд у справе Тихановскага. Якія чаканні, рэакцыя, рэфлексіі? Тое, што адбываецца з імі цяпер, гэта фарс. Мы бачым, што на іх ціснуць псіхалагічна.
іх катуюць фізычна. Ігар двойчы рабіў спробы суіцыду, галадаў 40 дзён. Ён ні ў чым не вінаваты, яго затрымалі яшчэ задоўга да ўсіх пратэстаў, вінаваціць яго няма ў чым, як і ўсіх іншых, якія праходзяць па справе Ціханаўскага. Таму, канешне, мы патрабуем, каб яны былі вызваленыя. І цяпер мы мабілізуем міжнародную супольнасць. На гэтым тыдні праводзім дзень салідарнасці з палітвязнямі 27 лістапада і заклікаем кожнага палітыка, кожнага, каму неабыякавая Беларусь, выступіць у падтрымку нашых родных, любімых людзей, якія ў турмах. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Старэйшы дарадца Святлана Ціханаўская быў у нашай студыі, Франак Вячорка. Ну а мы яшчэ да адной вельмі важнай цікавай тэмы, якую вы, спадарства, напэўна, чакаеце ў нашым эфіры. Ініцыятыва былых сілавікоў байпол прадставіла ўласнае расследаванне таго, як Лукашенка рыхтаваў тэракт дзеля застрашэння беларусаў. Гэты тэракт нібыта мусіў адбыцца сёлета, 25 сакавіка, на Дзень волі. Па справе затрымалі Вячеслава Малейчука. Яго збілі, змясцілі ў СІЗА КДБ. У Вячеслава быў саўдзельнік, які дапамагаў яму падрыхтаваць выбух, аднак сілавікі маўчаць пра яго існаванне. У якасці доказаў байпол прыводзіць запіс размовы кіраўніка другога ўпраўлення Губазіку Дзеніса Чамаданова, мужа таго самага, той самай сумна вядомай былой ужо цяпер прэс-сакратаркі Вольгі Чамаданавай. Вашай увазе ўрывак з расследавання байпол, пасля чаго вернемся і паразмаўляем з Александром Базаровым. Получив информацию о планируемом режимом теракте и помня о взрыве в столичном метро в апреле 2011 года, байпол, естественно, не мог допустить реализацию преступного замысла и гибель людей. Именно поэтому 24 марта мы придали гласности имеющуюся информацию, опубликовав ее в нашем телеграм-канале. Новость была подхвачена всеми демократическими СМИ и приобрела широкий общественный резонанс. Понятно, что в таких условиях завершить разработанную спецоперацию по первоначальному сценарию даже для интеллектуально нищего режима Лукашенко было бы верхом глупости. Однако механизм уже был запущен. Поэтому, чтобы хоть как-то компенсировать себе затраченное время и усилия по организации сорванного злодеяния, а заодно и отомстить и своим разоблачителям, и лидерам Новой Беларуси, указанная спецоперация в спешном порядке была переформатирована. В результате КГБ включил публичных представителей байпол, а также Светлану Тихановскую, Павла Латушко и других демократических лидеров в список террористов и возбудил в отношении названных лиц уголовное дело за покушение на акт терроризма. Вы же не забыли, как именно этот неуклюжий перевод стрелок преподнес режим? Давайте вместе еще раз посмотрим официальное заявление МВД, озвученное устами заместителя министра, начальника криминальной милиции Геннадия Казакевича. Сегодня ночью в военном городке Печи Борисовского района оперативники ГУБОПИК МВД при силовой поддержке СОБРа задержали 35-летнего жителя Пинского района. Мужчина намеревался совершить террористический акт в местной воинской части и еще один в городе Минске. Следователями Комитета государственной безопасности Республики Беларусь возбуждено уголовное дело по факту покушения на акт терроризма. Где получили навыки? Сам не обладаю навыками. Это знакомый, с которым познакомился в телеграм-канале. В каком? Минск-97. Напомним, что на указанных кадрах в качестве преступника правоохранительные показали уроженца Пинского района Вячеслава Малейчука, ставшего жертвой спецслужб режима, которые после августа 2020 года стали активно внедряться в протестные чаты для выявления лиц, готовых решительно действовать по восстановлению конституционного строя в Беларуси. Кстати, нам доподлинно известно, что основной груз по внедрению лег на пророссийские плечи Главного разведывательного управления Генерального штаба Вооруженных сил Республики Беларусь в лице его руководителя генерал-майора Руслана Косыгина. На видео мы видим, что изготовленный Малейчуком и Евгением макет самодельного взрывного устройства фактически похож на простой взрыв-пакет, для изготовления которого не требуется особых навыков. И он разительно отличается от макета того взрывного устройства, который прислужники режима совершенно не случайно обнаружили в мусорном контейнере в одном из минских дворов по улице Убаревича. А может, все дело в том, что Вячеслав попросту не смог толком пояснить, как он сам или вместе со своим загадочным другом Евгением сумел собрать гораздо более сложный макет СВУ на основе заряда из жидкого вещества с предполагаемыми взрывчатыми свойствами, а также взрывателя из электровоспламенителя и часового предохранителя.
Или, может, потому, что макет данного СВУ собрал и заложил на улицу Боревича кто-то другой? Например, военные специалисты по диверсионной работе из ВЧ 11709 или так называемого 9-го отдела ГРУ. Подполковник Александр Азаров, инициатива «Байпол» уже з'явился в нашей студии. Добрый вечер. Добрый вечер. Спадар Александр, 24 сакавіка, за дзень да Дня волі, ініцыятыва «Байпол» паведамляе пра тое, што беларускія ўлады рыхтуюць тэракт, каб азмрочыць гэтае свята, каб ператварыць у яго дзень суму. І ўжо 26 сакавіка ўлады рапартуюць, што перадухілілі ўлад. Чаму так хутка змянілі планы? Чаму нельга было проста адмаўчацца, нейкім чынам зрабіць выгляд, што гэта вы падалі такую дэзінфармацыю? Ну, вообще мы, когда получили эту информацию, мы были в шоке. Мы думали, что это может быть дезинформация, но информацию получили из нескольких источников, которые друг с другом не знакомы, и они как раз служат в подразделениях специальных. То есть мы даже пару часов мы подумали, что с этим делать. Вот, и приняли решение, что все-таки это правда, и власти Беларуси хотят совершить теракт. Примерно такой, который произошел в Беларуси в 2011 году. Еще до сих пор непонятно, совершили ли Коновалов и Ковалев то преступление или нет. Их быстренько расстреляли, и до сих пор общество белорусское не понимает, кто виновен в этом. Вот поэтому, получив такую информацию, мы, чтобы не пострадали люди, приняли решение опубликовать ее. Мы ее опубликовали. Вот, и получили отклик от правоохранительных органов, что все как в шоке и поддерживают нас, и считают нас молодцами. Хорошо, вы этой информацией предотвратили теракт. И власти, в принципе, если бы теракт они совершили как раз после нашего выпуска, было бы очевидно, что это они. Поэтому они на некоторое время затаились и думали, что с этим делать. Что с этим делать, и приняли решение все-таки, поскольку уже операция, она велась не один день, уже было все запланировано, макеты взрывных устройств уже были изготовлены. То есть они решили все-таки, запустить эту операцию, но немного позже. Ну и, соответственно, поскольку мы заявили об этой операции, они решили всю вину свалить на нас. Вот. И тот же Вячеслав Малейчук, которого мы показываем, он сильно избит, и он говорит, что да, со мной связывался Байпол, не знаю кто именно, и они меня заставили вот совершить это преступление. Як вы лічыце, ці сапраўды Лукашенко пайшоў бы вось на такую спецаперацыю з тэрактам? Ці, можа, вам вядома нават колькасць людзей, якая б магла б пацярпець ад гэтага выбуху? Ну, вообще таких подробностей мы не знаем. Количество людей это непредсказуемо, кто будет находиться в месте взрыва. Поэтому, но если взять личность Лукашенко, то если он пошел на убийство, пытки белорусов, то что уже говорить о теракте? Ему нужно было очернить протестное движение. То есть мы знаем, что вот давали информацию, что Тихиня с Губопика пытался, воров в законе привлечь на сторону протестующих. Да? Они всячески хотели очернить протестное движение. Воры в законе отказались. Тогда они решили придумать этот теракт. Теракт бы, во-первых, отвлек бы население вообще от этих выборов и от протестной деятельности. Вот и были бы большие противоречия, кто все-таки виноват, Байпол либо Лукашенко. Скажите, вось Лукашенко там фактычна адразу пасля затрымання гэтага Вячеслава сустракаецца стады яшчэ тагачасным амбасадарам Расіі Мезенцевым, так? Ён дае справаздачу пра там выбухоўку, пра там мерзаўца, як ён кажа, гэтак далей. Ці гэта азначае, што да гэтай аперацыі маглі мець дачыненне, у тым ліку расійскія спецслужбы вось і пры падтрымцы Кремля? Ну, вообще, если посмотреть со стороны России, то у них было много аналогичных терактов, которые были поводами как раз для введения войск в Чечню. То есть перед каждой чеченской войной совершался какой-то теракт, и также есть информация, что эти теракты могли совершить именно сотрудники ФСБ России. Но поскольку Лукашенко близко дружит и самый главный, наверное,
значит, не помощник, а союзник, союзник России, то, соответственно, методы работы одинаковые. И все наши спецслужбы, руководство все ездит учиться в Российскую Федерацию. Оно там могло запросто этому научиться и получить опыт в совершении, ну, таких провокаций. И кроме того, нам известно, что 16 сотрудников ФСБ на постоянной основе находятся в Минске и работают, находятся в здании Государственного пограничного комитета. Спадар Александр, вось пра гэтага Вячеслава там шмат што сказана ў гэтым вашым расследаванні, больш таго, што былі аператыўныя здымкі МУС, а пра таямнічага Яўгена мала што вядома. Гэта чалавек, якога завербаваў Губазік. Што вы пра яго можете сказаць, што вам вядома вось пра гэтую фігуру, якую ён адыграў у ролі гэтай спецаперацыі? Но вообще это ранее судимый гражданин, который принял ислам. А Губопик, вот третье управление Губопик, оно занимается как раз лицами, которые приняли ислам и считают их экстремистами. То есть во всем мире религия, это, ну, свобода вероисповедания, это основное право гражданина. У нас, если белорус принял ислам, то он автоматически минимум экстремист уже, да, а максимум террорист. То есть в отношении таких людей ведется профилактическая работа, у них проводится обыска, этим занимается Губопик, прослушиваются телефонные переговоры, их отрабатывают на причастность к каким-то преступлениям, нарушаются их права. Ну и, соответственно, они подвергаются вербовке. Таким образом, вот мы видим, что вот этот гражданин Евгений, он был завербован в ходе вот этой отработки, и ему заменили даже наказание. Он отбывал наказание за мошенничество в особо крупном размере. А вот он поехал на так называемую химию. Вот, и поэтому ему было предложено поучаствовать в этой провокации, и он согласился. Глядзіце, вось беларускія ўлады вельмі ўжо даўно пужаюць беларусаў тэрактамі. Раней я памятаю КДБ там у 2012-13 годзе і тагачасны ягоны кіраўнік Валерый Вакульчык цэлая справаздача там па тэлебачанню казаў, вось там-то нейкі тэрарыст хацеў узарваць будынак Жлобінскага РУС, там нейкага Першамайскага РУС. І ўсё адно мы не бачым, як гэтых людзей пазней асудзілі за гэтую спробу тэракту, ці там нейкія іншыя, ці варта ўвогуле верыць вось усе гэтыя спецаперацыі, якія праводзяць КДБ, Губазік па затрыманні гэтых так званых тэрарыстаў. Но вообще там, где люди не задержаны, то такие акции могли быть, да, но это не взрывы. Там, насколько я знаю, Губопик занимался раскрытием поджога там налоговой где-то в Речице, еще что-то, но эти поджоги, они не принесли какого-то ущерба. Там, к примеру, бросалась бутылка с зажигательной смесью на дверь, она там разбилась, ничего не загорелось, и вообще ущерба никакого нету. Это считается терактом, считалось. Даже, кстати, тогда не терактом, это считалось хулиганством. Это сейчас теракт, любое действие уже признается терактом. Тогда теракт было ЧП. То есть все преступления, даже взрывы на стеле, они считались хулиганством почему-то в то время. Вот. Поэтому если где люди не были задержаны, таких случаев очень мало, и то, в принципе, это не провокации. А вот где задержаны, там нужно показательно наказать людей, значит, задержать их, снять несколько фильмов по телевидению, их прокрутить, нагнести обстановку, запугать граждан, отвлечь их от чего-то. Вот как взрыв метро в 2011 году. Ну так, і тут, конечно, напрошваюцца свае паралелі. У гэтым выпадку у вашым расследаванні сцвярджаецца, што там высокія міліцэйскія начальнікі, у тым ліку Чамаданаў, там Мядзелец, Піліпенка, гэтыя фактычна гестапаўцы, як вы іх называеце, арганізатары гэтай спецаперацыі, арганізатары гэтага тэракту, яны пазней атрымалі дзяржаўныя ўзнагароды за гэта. І ўсё ж такі, які лёс чакае гэтых людзей у Новай Беларусі, ці яны, магчыма, маюць на мыслі тое, што гэтае расследаванне гэтай спецаперацыі пасля публікавання вашага расследавання стане больш пытанняў да гэтых людзей?
Ну, конечно же, они будут привлечены к уголовной ответственности в Новой Беларуси. А тот же агент Прохоревич, который участвовал в спецоперации, он даст показания. А агентура отличается как раз тем, что кто его не спросит, в какую сторону, он будет давать показания и работать на того, кто сильнее. Да? При Новой Беларуси сильнее будет уже Новая Беларусь. И он также будет готов оказывать содействие Новой Беларуси и даст показания, и благодаря чему те же его кураторы теперешние из Губопика будут привлечены к ответственности. Они совершили однозначно должностные преступления, и их действия квалифицирует суд. Ваше расследаванне ось, ну, з такой вельмі дастаткова частай перыядычнасцю з'яўляюцца на вашым YouTube-канале. І я так разумею, што і ў будучым у хуткім часе з'явяцца нейкія новыя факты. Ці вы атрымліваеце зараз нейкі факт-чекінг па тым, як гэтыя расследаванні ўплываюць вось на структуру ўнутры МУЗ, Губазіку і гэтак далей. Ці ўсё ж такі ўжо все звыклі, што байполаўцы нешта там публікуюць, хай сабе гэтыя злівы кіберпартызаны публікуюць, а ім усё ніпачом. Нет, конечно, когда выходит наше расследование, если взять Губазик конкретно, то они перед друг другом хвалятся. Вот меня там заметили в байпол. Там. Они гонорятся. Они гонорятся, да. Но, с другой стороны, это большая проблема для них. Это они создают видимость, что они довольны этим и хвалятся друг перед другом. Но на самом деле они очень удручены и подавлены этим обстоятельством, потому что наше расследование, они закреплены уже навечно. Это как печать. Печать поставлена им на лоб. Да? Мы поставили печати, все, заклеймили их навечно. То есть они будут привлечены к ответственности. Это видео никуда не денется, доказательства собраны. Вот, осталось только их достать и привлечь к ответственности. Спадар Александр, яшчэ вось такое пытанне. Зараз вось гэты план перамога, так, які у вас трывае. Таксама ці ёсць у вас нейкія сведчанні пра тое, што ёсць унутры структураў нейкае хваляванне, нейкія вось асабліва пасля таго, як выйшла вось новае ваше расследаванне. Інтэрв'ю таксама Лукашэнка BBC, дзе усе бачым, як сябе Лукашенко паводзіць і у каго ён бачыць ворага. Ці ўсё ж такі там засталіся толькі вось такія адданыя дыктатуру людзі, которые, ну, просто ўжо не зменяць сваё меркаванне адносна таго, што адбываецца в Украине? Но сейчас в правоохранительных структурах, так называемых, идет чистка. До Нового года дана команда уволить всех подписантов за Бабарика. Первая волна была в прошлом году, уволили часть, а оставили тех, кто действительно там искупил кровью, как говорится, свою вину. То есть тех, кто участвовал в репрессиях, их оставили. Вот. Но теперь они даже год участвовали в репрессиях, но Лукашенко сказал их уволить. Они, конечно, очень этим удручены. Вот, и до Нового года они уже дорабатывают. А Лукашенко сам особисто каже, кого звольнять, кто... Нет, он дает команду уволить всех, кто подписывался за Бабарика. Все списки находятся в КГБ. КГБ эти списки отсортировало, рассылает по органам с указанием всех уволить. Вот, и всех увольняют. Это большая проблема. Но чем больше давят на сотрудников, тем больше их записывается в наши ряды. Процесс записи поступательный, он идет. Все недовольны, не хотят служить диктатору, потому что даже своих прихильников он уже увольняет и наказывает. То есть они видят неблагодарность и хотят перемен. Вот. И мы с ними общаемся и призываем: записывайтесь. Чем больше вас запишется, тем быстрее мы победим. Не спыніць, не стрымаць. План перамога. Александр Азаров, ініцыятыва байпол нашай студыі. Дзякуй вялікі за гэтую размову і, канешне ж, за новае расследаванне. Мы яшчэ да адной тэмы спадарства. Сёння ва ўсім свеце адзначаецца міжнародны дзень барацьбы за ліквідацыю гвалту ў адносінах да жанчын. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя больш за 730 мільёнаў жанчын, кожная трэцяя ў свеце, сутыкалася ў сваім жыцці з фізічным альбо сексуальным гвалтам з боку свайго партнёра альбо іншых асобаў. Люди не хотят про это слушать, не хотят про это говорить.
Низкий уровень информированности приводит к тому, что зачастую клиентки сами не понимают, что они являются пострадавшими. Сказал, что от него я уйду только на тот свет. И все, и начал тушить. Один человек считает допустимым, возможным разбить ртутный градусник и накидать в подушку, в наволочку ртутные шарики, зная, что каждый день, каждую ночь на этой постели спит его супруга с их малолетним ребенком. И видеть, как двое когда-то близких тебе людей угасают. Женщина, состоящая в браке, может быть подвержена сексуальному насилию. Ее могут насиловать. Может насиловать супруг. И это очень распространенное явление. И не воспринимается в правоохранительных органах. В стране отсутствует закон по прекращению домашнего насилия, и получается очень мало действенных механизмов защиты. И когда теряется вот эта вера в действенность, в эффективность такой помощи, женщины просто перестают обращаться. Важную тему гвалту ў дачыненні жанчын абмяркуем з журналісткай і феміністкай Настай Захарэвіч. Вітаю. Вітаю. А таксама з Аленай Гарэлышавай, даследніцай у праблемах гендеру, лектаркай у Еўрапейскім каледжы Liberal Arts у Беларусі. Добрый вечар. Добрый вечер вам. Наста, адразу пытанне да вас. Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў называе праблему гвалтаў у адносінах да жанчын ценевой пандэміяй. Ці вы згодны з такім вызначэннем? Так, безумоўна. І Ольга Гарбунова, якая цяпер знаходзіцца ў зняволенні, шмат разоў казала пра гэта, і іншыя і актывісткі ў розных краінах кажуць, што з прыходам пандэміі вельмі вырасла патрэба ў абароне для жанчын, а ў выпадку з Беларусю пратэсная гісторыя она таксама ўзмацніла, на жаль, павялічыла аб'ёмы хатняга гвалту, тому што расце ўзровень стрэсу, змяняюцца ў цэлым жыццёвыя ўмовы ў людзей, змяняюцца часта не да лепшага, і гэта прыводзіць да таго, што становіцца больш хатняга гвалту. Разам з тым, усё ж такі жывем у 21 стагоддзі. У век перадавых тэхналогіяў Беларусь светская дзяржава. Ці ўсё ж усцяж гэтая праблема хатняга гвалту ў Беларусі застаецца актуальнай і высокай па колькасці? Алена, што вы ведаеце як даследніца? Апошняе даследаванне, якое тычылася ўсёй краіны Беларусі, паказала нам, што амаль кожная пятая жанчына хоць раз у жыцці пакутавала ад фізічнага гвалту з боку свайго партнёра ці мужа. І таксама амаль палова жанчын калі-небудзь пакутавала ад псіхалагічнага гвалту. І таму ўсё ж такі мы бачым зноў-такі не ўзровень светскасці, на жаль, і не ўзровень тэхналогій, на жаль, не паляпшае сітуацыю з хатнім гвалтам і са становішчам жанчыны. Гэта таксама нам можа сказаць і сусветная статыстыка. На жаль, у такіх прагрэсіўных тэхналагічных краінах, як, напрыклад, Японія ці Злучаныя Штаты Амерыкі, ўсё ж такі праблема гвалту і гендернага гвалту ў тым ліку таксама вельмі актуальная. І таму мы ўсё ж такі мусім працаваць з грамадствам і ахоўваць грамадства, па-першае, і па-другое, ствараць заканадаўства па супрацьдзеянню гвалту і гендернага гвалту ў асаблівасці, каб усё ж такі перадхіляць гэтую праблему. Больш за тое, на самым высокім дзяржаўным узроўні тэма дазволенасці гвалту ў адносінах да жанчын у нейкім сэнсе нават часам традыцыйна так, з традыцыйнай культуры, як кажа Александр Лукашенко, публікуецца, агучваецца з дзяржаўных тэлеканалаў. Лукашенко мае сваю пазіцыю адносна жанчын і не раз выказваў яе падчас сваіх выступаў або інтэрв'ю, і мы прыгадалі самыя яскравыя ягоныя выказванні наконт беларускіх жанчын, іх ролі ў грамадстве і абавязках. Давайце ўжо зараз паслухаем, а пасля вернемся, працягнем нашу размову. Звяртаюся да нашых дарагіх жанчын. Нараджайце, нараджайце, нараджайце.
Чаму дзяўчына не ведае, як пасмажыць яечню? Чаму яна гузіка прышыць не можа? А ў нас час жа гэтаму вучылі. Чаму вы цяпер не вучыце гэтаму дзяцей? Жанчыне крэсла я б не саступіў толькі з адной прычыны, таму што гэта не жаночая справа. У нас канстытуцыя не пад жанчыну, і ў нас грамадства не саспела да таго, каб галасаваць за жанчыну, таму што ў нас паводле канстытуцыі прэзідэнт мае моцную ўладу. У нас канстытуцыя такая, што нават мужику цяжка несці гэтую ношу, а калі яе загрузіць на жанчыну, яна рухне, небарака. Гэта я меў на ўвазе, а не таму, што я не паважаю жанчын. Значыць, пра персанаж у жаночым родзе я не буду казаць. Я не ваюю жанчынамі, і я не жадаю характарызаваць яе. Больш за тое, спадарства, дзяржаўныя органы, у тым ліку Міністэрства ўнутраных спраў часамі проста не хочуць, напэўна, разбірацца з гэтай праблемай, так? Пакідаюць сам-насам жанчын. Ці самыя жанчыны не хочуць казаць пра гэтую праблему? Наста, што вы можаце сказаць на гэты конт? Па-першае, тут няма такога супрацьпастаўлення. Альбо пакідае дзяржава сам на сам, альбо жанчына не хочуць казаць. Безумоўна, гэта комплексная праблема. Шмат такія жанчыны не могуць казаць, не лічаць гэта магчымым для сябе, таму што хтосьці баіцца, хтосьці не верыць навакольным. Акрамя гэтага ёсць даволі выразная тэндэнцыя, што як толькі жанчына заяўляе партнёру пра тое, што яна хоча скончыць з ім стасункі, хоча сысці з гвалтоўных стасункаў, у яе рэзка падвышаецца шанец быць забітай ці пакалечанай. І гэта таксама трэба ўлічваць, і нельга пра гэта забывацца, бо калі мы кажам, што жанчыны не сыходзяць таму, што яны не хочуць, у жанчын ёсць вялікая нагода баяцца гэтага перыяду сыходу. Адначасова з гэтым, безумоўна, дзяржава пакідае жанчыну сам-насам з гэтай бядой. І больш за тое, дзяржава знішчае зараз упарта тыя магчымасці, якія былі ў жанчын, тыя ратавальныя сістэмы, якія былі. Таму што зусім нядаўна пад узняволенне аказалася Вольга Гарбунова, якая шмат гадоў кіравала сховішчам для жанчын, якія пацярпелі ад хатняга гвалту. І аказвала ім псіхалагічную дапамогу, літаральна выязджала за імі удзень, уночы, і яна жыла з гэтым тэлефонам 24/7, на які званілі жанчыны, якіх у прямым эфіры, што называецца, білі і забівалі. І дзяржава не тое, каб надта клапацілася, як бы дапамагчы гэтай недзяржаўнай арганізацыі ці як палепшыць сітуацыю, а цяпер дзяржава наўпрост знішчае і гэтую НДА разам з іншымі. І таму у мяне, напрыклад, няма адказу на пытанне, куды сёння адправіць жанчыну ў Беларусі па дапамогу. Дарэчы, вось, Наста, хацеў бы, канешне ж, яшчэ нагадаць пра тое, што Ольгу Гарбунову затрымалі яшчэ 9 лістапада, і падазраюць у арганізацыі жаночых маршаў 2020 году. Калі ласка, зараз яна знаходзіцца пад арыштам на вуліцы Валадарскага. Многія жанчыны, якія звярталіся да яе дапамогу, цяпер для іх гэта сапраўдная трагедыя, бо гэты чалавек сапраўды, як кажа Настасья Захарэвіч, быў вельмі важным чалавекам. Пішыце пісьма, вуліца Валадарскага, індекс 220-030, горад Менск, Валадарскага 2, СІЗА нумар 1. Разам з тым, калі ў краіне не да законаў, калі гвалт над жанчынамі становіцца прывычнаю з'явою, то і адносна палітыка ў адносінах да жанчын з пункту гледжання уладаў і праваахоўных органаў з'яўляецца такой агрэсіўнай. Давайте зараз, спадарства, паслухаем новы зліў ад суполкі кіберпартызана, які верне нас да мінулагодных падзеяў у Жодзіне, калі так званы праваахоўнік ударыў безабаронную жанчыну ў твары. Замест таго, каб пачаць расследаванне службовага злачынства, сілавікі абмяркоўваюць, як пакараць ахвяру міліцэйскага свавольства.
Короче, баба там подбежала, начала на видео снимать телефон, лицо, но он немножко слева зарядил чуть-чуть, ударил, и потасовка началась. Так, следственная оперативная группа, что-то дело надо возбуждать. Чего они не нападают на сотрудников? Нет, так сотрудник ударил. Так понятно, а чего он ее ударил? Ну, потому что подбежала с телефоном, лицо начала снимать с телефоном. Не бил. Вот сам сейчас вот в шоке разбираюсь, сейчас вызываю эту группу. Давай видео. Такая. Сейчас скидываю. Это видео снято с этих, я сейчас буду с дозоров доставать. Ищите в дозоры. Сейчас готовьте компрометирующий материал, все объясняющий материал. Быстро занимайтесь этим. Понял. В отношении материала устанавливайте. Он сильно ей там телесные будут или нет? Не знаю. По телесному мне... А что это за Гаёвы? Нет, это не Гаёвы, это с той группы, которая приехала в помощь Гаёвым. По форме они приехали? Да, по форме. Надо сейчас готовить уже сразу пояснение. Искать, задерживать и все остальное. Ну, объявилась наша мадамка. В больничке, приемный покой. Ну, все следствие пускай едет, спрашивает. Задерживать не обязательно. В рамках процесса опросить. И в рамках материала следствия опросить. Ну, по телесному ушиб мягких тканей правого коленного сустава, ссадина коленных суставов, растяжение связок правого коленного сустава. Все разбирайтесь. Пока садить ее не надо, опросить надо. Все, ее установить. Нормальную телеграмму подготовить. Понятно. Гэтае шыпенне спадарства ў гэтым відэа, як вы здагадаліся, гэта схаваная нецэнзурная лексіка высокага міліцэйскага начальніка. Я б хацеў бы спадарства яшчэ задаць адно пытанне. Спадарня Лена, напэўна, ведаеце, што хатні гвалт гэта адна праблема, а гвалт з боку дзяржавы і тут палітычны гвалт у адносінах да жанчын, тое, што адбывалася на Крэсціна, бо Наста сама прайшла праз гэта, усе мы ведаем, як здзекаваліся над жанчынамі, і тым не менш вялікая волю, якую паказалі жанчыны летась, это жаночыя маршы, пра якія сам Лукашенко казаў Пуціну. Як вы ацэньваеце гэтую з'яву ўвогуле? Ну тут як я ацэньваю палітычны гвалт у дачыненні да жанчыны, ці як я ацэньваю... Нет, з палітычным гвалтам-то зразумела ўсё, а вось гэтую з'яву, як жанчыны заявілі сябе вось у гэтым пратэсным мірным руху ў Беларусі. Якую ролю яны адыгралі, на ваш погляд? Насамрэч, я зноў-такі не вельмі разумею вашае пытанне наконт таго, што а як яшчэ магчыма гэта ацэньваць? Калі жанчыны, у сэнсе, можна сказаць, спачатку незалежнай гісторыі незалежнай Беларусі, яны так масава праявілі сваю грамадскую і сваю палітычную волю. І яны масава выйшлі на вуліцы, каб паказаць і удзельнічалі зноў-такі ў розных іншых формах актывізма, каб паказаць тое, што яны не згодныя з афіцыйнымі рэзультатамі, якія былі апублікаваныя на выбарах. І пасля гэтага зноў-такі тое, што мы зараз назіраем увесь гэты год, я маю на ўвазе ўсе тыя пакуты, якія жанчыны нясуць, яны менавіта нясуць пра сваю палітычную актыўнасць. Зноў-такі яшчэ адна вялікая праблема, калі у жанчыны могуць адабраць дзіця і пагражаюць менавіта адабраннем дзяцей, калі жанчыны будуць сябе паводзіць недастаткова палітычна нармальна з кропкі погляду дзяржавы. І такім чынам мы можам сказаць, што з боку дзяржаўных уладаў і з боку прапаганды, якая ўвесь гэты год абражае беларускіх актывістак і гендерныя арганізацыі, мы бачым тое, што нібыта дзяржава дзеліць нармальных жанчынаў, якія мусяць клапаціцца толькі пра дом і сям'ю. І гучыць гэтага, на жаль, на самым высокім узроўні. На самым высокім узроўні, нават ад чыноўніц жанчын. Дзякуй вам вялікі, спадарства, за гэтую размову. Я, спадарства, нагадаю, што на сёння ў Беларусі прызнаныя палітвязнямі 888 чалавек, сярод іх валанцёр штаба Віктара Бабарыкі Лявон Халатрян, якога пакаралі 2 гадамі хіміі, нібыта за ўдзел у групавых дзеяннях, што парушаюць грамадскі парадак. Цяпер ён знаходзіцца ў папраўчай установе адкрытага тыпу нумар 45 на Берасцейшчыне. Наш чарговы ролік жыве в вашай увазе. Я ж Віталь Бабін. Развітваюся з вамі. Да наступных сустрэчаў у эфірах і не забывайцеся пра аб'ектыў ужо праз імгненне. Галоўныя падзеі дня на вашых экранах і маніторах.
Я вас вельмі люблю, беларусы. Беражыце сябе і блізкіх, падтрымлівайце палітзняволеных. Усё абавязкова атрымаецца. Президент США Джо Байден запросил Светлану Тихановскую взять удел у саммите за демократию. Мероприемство пройдзе у онлайн-режиме 10 снежня. Запрошенные кіраўнікі со 110 державаў. Не будзе России, Китаю, Турции, Казахстана, Паўночной Кореи и Венесуэлы. У эфире «Объектив». Меня зовут Александр Путила. Добрый вечер. Сегодня вы побачите. Теракт на загад Лукашенки. Операция изначально была придумана, инсценирована и контролировалась спецслужбы. Байпол раскрыл тайны спецоперации, у здзяйснення якой хотели обвинуватить демократичных лидеров. Найважнейшее в проекте новой конституции паводле Лукашенки застраховаться от змены курса Украины иншим президентом. Беларусь, как мы все подчеркивали, останется президентской республикой. Прыняцце закону аб хатнім гвалце ў Беларусі абмежавалася яго абмеркаваннем яшчэ 3 гады таму. Шантаж, запугивание, что у тебя отберут детей, унижение. Беларускія сілавікі планавалі тэракт на дзень волі 25 сакавіка, каб абвінаваціць у ім апазіцыю. 8 месяцаў таму пра гэта звярнулі і заявілі прадстаўнікі аб'яднання «Байпол». Праз 2 месяцы пасля таго, як пра гэта абвесцілі, беларускія сілавікі абвінавацілі ў падрыхтоўцы тэракту саміх удзельнікаў ініцыятывы і нават паказалі імавернага выканаўцу. Маладому выканаўцу пагражае смяротнае пакаранне. «Байпол» спрабуе знайсці справядлівасць. Публікуе новае расследаванне. Надзея Бельская. Лукашенко рыхтаваў тэракт. Для беларусаў сённяшняя раніца пачалася з новага расследавання ініцыятывы былых сілавікоў «Байпол». Сегодня мы раскроем тайны спецоперации прихвостней режима по организации так называемого теракта. 26 сакавіка дзяржаўная прэса стракацела загалоўкамі. У Менскай у Печах папярэджаны тэракты, след вядзе ў «Байпол». Віну за падрыхтоўку злачынства ўсклалі на 35гадовага пенчука Вячеслава Малейчука. На аператыўных відэаздымках мужчына гаворыць з цяжкасцю, а з-пад шапкі відаць сінякі. Сам не обладаю навыками. Это знакомый, с которым познакомился в телеграм-канале. В каком? Минск-97. Што гэта за знаёмы і чаму яго да гэтага часу не знайшлі? Адказы на гэта сёння даў «Байпол». Яўген Прахарэвіч, завербаваны губазікам, былы зняволены івацэвіцкай калоніі. Пасля турмы Маляйчук з Прахарэвічам працягнулі сяброўства, на чым і згулялі сілавікі. Прахарэвічу пакаранне было змененае на абмежаванне волі. Затым яго спецыяльна перавезлі ў Мінск пад выглядам павышэння кваліфікацыі. Насамрэч, каб падставіць Маляйчука. Мы готовы, человек готов зайти в Борисов. Когда вы готовы? Ну, полчаса-час. Полчаса-час. Напомни фамилию. Фамилия Прохоревич. И именно Евгений Прохоревич фактически склонил своего друга Малейчука Вячеслава на эти действия. Операция изначально была придумана, инсценирована и контролировалась спецслужбой. На завершающем этапе ее реализовывал самое печально известное подразделение современной милиции Республики Беларусь – это ГУБОПИК. Выбухных прыладаў было 2. Адна нібы прызначалася для вайсковага мястэчка Печы, што ў Барысаўскім раёне. Прылада, паказаная на відэа МУЗ, больш падобная на выбуховы пакет, сцвярджаюць у «Байпол». Глядзім азначэнне. Піратэхнічны сродак прызначаны для імітацыі разрываў. У расследаванні ад 1 красавіка пасля дэталёвага вывучэння гэтай прылады «Байпол» прыходзіць да высновы. Вогнетушитель не здэтанаваў бы, а проста адляцеў бы ў бок. И он разительно отличается от макета того взрывного устройства, который прислужники режима совершенно не случайно обнаружили в мусорном контейнере в одном из минских дворов. Гаворка ідзе пра спальны раён Чижовка. Дакладны адрес у Баревича 164. Как вещала Гейбельс ТВ, рядом находится детский сад и бегают детишки. Вот такую они ужасную картину рисовали.
чтобы опорочить все демократические силы и Байпол в частности. Пад спробай зняславіць дэмакратычныя сілы Беларусі Олег Талерчык мае на ўвазе абвінавачанні на адрас Святланы Ціхановскай і Паўла Латушкі. У Беларусі на іх завялі крымінальную справу і абвінавацілі ў тэрарызме. Рэжым пойдзе на ўсе магчымыя інструменты і будзе іх выкарыстоўваць дзеля аднаго, каб захаваць Лукашэнку і яго хунту пры ўладзе ў Беларусі. Мы гэта разумеем, мы даем гэтаму справаздачу і таму мы будзем працягваць нашу барацьбу. Што ў выніку працаўнікі ГУБАЗіку, якія ўдзельнічаюць у спецаперацыі, атрымалі рознага роду ўзнагароды. След Яўгена Прахарэвіча знік, а Вячаслаў Маляйчук, якога ён падставіў у мінскім следчым ізалятары КДБ. Яму пагражае смяротнае пакаранне. Надзея Бельская, Белсат. План Лукашэнкі перапісаць Канстытуцыю трэці раз. Планы дэмакратычнай апазіцыі, чальцоў якой ён цынічна называе збеглымі, абсалютна супрацьлеглыя. Выкінутыя з краіны прыхільнікі пераменаў ужо на гэтым этапе выбудоўваюць план дзеянняў, які б не дазволіў сілавому рэжыму сфабрыкаваць вынікі ім жа ініцыяванага канстытуцыйнага рэферэндуму. З падрабязнасцямі Юлія Цяльпук. Грамадзянская супольнасць яшчэ вырашае, удзельнічаць ці не ў галасаванні па зменах у Канстытуцыю Беларусі. І калі галасаваць, то як бараніць свой голас. Лукашенко падчас чарговага паседжання Канстытуцыйнай камісіі заявіў, што ўжо ведае план апозіцыі. Я уже видавший человек, читаю и думаю, неужели опять Запад одуреет и даст под это деньги? Я к чему это говорю? Что они уже готовятся. Они уже готовятся сломать Конституцию, и если у них план реализуется, снова вывести на улицу народ Беларуси. Ну, история учит, что ничему она не учит. Рэжым дае урокі гісторыі народу Беларусі ўжо на працягу апошніх 15 месяцаў, перадасцерагаючы ад іншадумства ў любых яго публічных праявах. Якім чынам дзяржава хоча арганізаваць выбарчы працэс падчас прававога дэфолту, можна толькі здагадвацца. Беларусь, как мы все подчеркивали, останется президентской республикой. Так мы защитим основы государственности, сохраним и закрепим преемственность своего исторического опыта. Все будет зависеть от того, какой президент придет на смену этому президенту. Поэтому мы подстраховываемся Всебелорусским народным собранием. Вы видите, что легче и спокойней вокруг нас не стало. Спакою няма з 9 жніўня 2020 года, дню прэзідэнцкіх выбараў, у вынікі якіх не паверыла большая частка беларусаў, паводле падлікаў платформы «Голас». Згодна з даследаваннямі, у першым туры перамагла Святлана Ціхановская, набраўшы прынамсі 56% галасоў. Прыхільнікі перамен перакананыя, што і вынікі рэферэндуму будуць сфальсіфікаваныя. Дэмакратычная супольнасць на гэты момант прапаноўвае беларусам, якія супраць рэферэндуму ў прынцыпе, рабить бюллетени несоправдными. Те люди, которые не смогут фотографировать бюллетени, потому что будут открытые кабинки, либо что-то еще, мы предложим эти действия. Сейчас мы обсуждаем внутри с командами «Голоса» и «Зубра», каким образом реагировать. Скорее всего, будет стоять охрана, силовики на избирательных участках. Вероятно, могут забирать телефоны и прочее, прочее. Апозіцыя усведамляе, што дзяржава паспрабуе цалкам кантраляваць выбарчы працэс падчас рэферэндуму, запланаванага на студзень-люты 2022 года. Это вы старшиня комиссии, Да. так? Покиньте, пожалуйста, помещение. Скажите, одно только питание. Покиньте, пожалуйста, помещение. Мы с вами не кричим. Покиньте, спокойно. пожалуйста, А чему? помещение. Але ёсць і добрыя навіны. Там, дзе раней іх не было, у выбарчых камісіях. Сейчас мы уже ведем работу с теми, кого приглашают в избирательные комиссии. Официальный набор не начат, то есть за закрытыми дверями происходит. И этих людей мы приглашаем писать сообществу «Честные люди». Если вас пригласили в избирательную комиссию, то не отказывайтесь, говорим мы, потому что на ваше место придет другой фальсификатор. Такія асобы ўжо пішуць у суполку «Честныя людзі». Гэта наводзіць на думку, што мінулы год не прайшоў бясследна. І што б не казаў ініцыятар канстытуцыйнай рэформы, гісторыя нас усё ж такі вучыць. Юлія Цяльпук, Белсат. Зліквідаванае Верхоўным судом 8 лістапада таварыства беларускай мовы імя Францішка Скарыны пакідае сваю сядзібу і запрашае на развітальную талаку, падчас якой сябры супольна маглі б дапамагчы арганізацыі вызваліць памяшканне на вуліцы Румянцева ў Менску.
Кожны ўдзельнік зможа забраць на памяць якую-небудзь рэч, кнігу, газету. Шмат што будзе вывезенае для захавання. Мы спадзяемся таксама, што да канца месяца здолеем сабраць 3200 рублёў, каб поўнасцю разлічыцца за гэты месяц за аренду сядзібы. Імпрэза адбудзецца паслязаўтра о 20-й. Пастанову аб ліквідацыі арганізацыі, што існавала больш за 30 гадоў, прыняў Верхоўны суд на пазоў Міністэрства юстыцыі. Таварыства беларускай мовы было адным з цэнтраў нацыянальнай культуры. Тут ладзіліся прэзентацыі выданняў, праводзіліся моўныя курсы, а таксама можна было набыць беларускія газеты, кнігі, дыскі, сувеніры. Запланаваныя вывазныя рэйсы ў Ірак адмянілі, потым паведамілі пра 4 новыя, 2 з якіх зноў адмянілі. У выніку літаральна праз гадзіну з аэрапорту ў Менску мае вылецець самалёт кампаніі «Іракскія авіялініі», разлічаны на 180 пасажыраў, на якім ахвотныя іракцы вяртаюцца на радзіму. Яшчэ адзін рэйс мае адбыцца сёння ўначы. Для лагістычнага цэнтру на беларуска-польскай мяжы прайшоў пратэст мігрантаў, якія здымалі дзяржаўныя беларускія медыі. Працягне тэму Ірына Дарафійчук. Мігранты выйшлі на мітынг каля лагістычнага цэнтру Прузгі, дзе пад кантролем беларускіх сілавікоў утрымліваюцца да 2000 чалавек. Акцыя прайшла за металічную агароджую, за якою стаяць людзі ў зялёнай уніформе. Больш за 100 чалавек выйшлі з плакатамі на англійскай мове з надпісамі «Мы людзі, мы хацелі лепшага жыцця» і скандавалі, што хочуць у Нямецчыну. Мы прыйшлі сюды ў бяспеку, у Іраку, у Курдыстане мы ў небяспецы, і мы не можам вярнуцца назад. Там нам няма жыцця. Нам патрэбная дапамога, Еўропы, дапамажыце нам. Забярыце нас у любую краіну. Мы не тэрарысты, нам проста патрэбная дапамога. Не кідаюць мігранты і спробаў нелегальна трапіць у еўразвяз. Літоўскія памежнікі паведамілі пра 55 такіх спробаў мінуць мяжу. Агулам жа, паводле памежнай службы Літвы, ля межаў гэтай краіны на беларускім баку могуць быць да 1500 мігрантаў. Польшча заявіла пра новую безвыніковую спробу штурму мяжы групаю 200 асобаў. Цягам сотняў зафіксаваныя 375 спробаў незаконна перайсці беларуска-польскую мяжу. Практычна штоночы працягваюцца спробы фарсавання мігрантамі польскай мяжы. Яны досыць агрэсіўныя. У іх бяруць актыўны ўдзел салдаты беларускіх службаў. У Польшчы створаны крызісны штаб у справе сітуацыі на мяжы, а прэм'ер-міністр краіны Матэуш Маравецкі ладзіць шэраг сустрэчаў з замежнымі калегамі, абмяркоўваючы пытанні салідарнасці ў супрацьдзеянні беларускаму рэжыму. На нашай wschodniej granicy z Białorusią. Наша ўсходняя мяжа з Беларусі адначасова ёсць мяжою НАТО і ўсходнюю мяжою еўразвязу. Абараняючы гэтую мяжу, мы адначасова абараняем еўразвяз. І таму я дзякую нашым французскім партнёрам і адначасова ўсім партнёрам з еўразвязу за словы салідарнасці ды за поўнае падтрыманне тых дзеянняў, што мы робім дзеля абароны ўсходняй мяжы еўрапейскага звязу. Падтрымліваюць дзеянні Варшавы і Злучаныя Штаты. У гэтым дарадца прэзідэнта ЗША ў нацыянальнай бяспецы Джейк Саліван запэўніў польскага калегу Паўла Солеха. ЗША лічаць вінаватым у міграцыйным крызісе рэжым Александра Лукашэнкі. Пока кормим и поим мы этих людей. Улады ж Беларусі наракаюць, што еўразвяз не дае грошай ні на ўтрыманне мігрантаў, ні на іхнае вяртанне на радзіму. Чарговы вывазны рэйс у Ірак меў адбыцца сёння о 14:30, але яшчэ напярэдадні ў Менскім аэрапорце паведамілі пра скасаванне рэйсаў 25 і 27 лістапада. Что-то самолет сегодня не прислали эти. Заплатить? Так пусть европейцы заплатят. Тоже мерзавцы. Выделили мы деньги, выделили и миллионы, и тысячи. Ни одной копейки сюда не поступило денег. Паводле кампаніі «Іракскія авіялініі» эвакуацыйны рэйс з Менску скасавалі на просьбу Міністэрства замежных справаў Іраку, каб забяспечыць максімальную напаўняльнасць. Ірына Дарафійчук, Белсат. На мяжы Украіны з Беларусю распачалася актыўная фаза спецаперацыі Палессе. Яе мэта супрацьстаяць магчымаму прарыву нелегальных мігрантаў, што цяпер застаюцца на беларуска-польскай мяжы. Як украінскія вайскоўцы умацоўваюць сваю мяжу і рыхтуюцца абараняць яе, даведалася Марына Ступак. Побач з КПП праходзіць трэніраванне. Вайскоўцы вучацца стрымліваць натоўп і абараняцца, калі групы мігрантаў наважацца прарывацца праз украінскую мяжу. С пачатку аперацыі Палессе такія вучэнні праходзяць штодня. Пра тое, што ахова мяжы з Беларусю будзе ўзмоцненая, украінскія ўлады паведамлялі яшчэ каля 2 тыдняў таму. Так, ми посилилися для
Мы узмацніліся, каб кантраляваць групы людзей так званай групы міграцыйнай рызыкі. Мы ведаем сітуацыю на ўчастках межаў Польшы, Літвы ды Латвіі. Таму мы гатовыя да любога ускладнення сітуацыі, да любога развіцця падзеяў. Працягласць мяжы Украіны з Беларусю амаль 1100 кіламетраў. Ахову ўзмацнілі адразу ў 5 памежных вобласцях. Вайскоўцы і паліцыя сочаць за падзеямі не толькі каля пунктаў пропуску, але і там, дзе можна нелегальна трапіць ва Ўкраіну пехатой альбо на машыне. Назіраюць і з зямлі, і з паветра з дапамогай верталётаў і беспілотнікаў. Гэты, напрыклад, у добрае надвор'е можа лётаць у радыюсе 8 кіламетраў, але пры моцным ветры да 3 кіламетраў. Выязджаю на участак, падымаюся на любую вышыню, можна нават на 500 метраў. Звяртаю увагу на подступы да мяжы, якіясь пахаваныя пасты, засады. У намётах каля мяжы пасяліліся паліцыянты. Яны патрулююць прымежныя населеныя пункты. Правяраем жылыя і нежылыя памяшканні, распытваем грамадзянаў аб фактах перабывання ў вёсцы чужынцаў і выяўляем тых, каго трэба дадаткова праверыць. Пакуль нікога не выявілі. Спробаў мігрантаў нелегальна прарвацца праз мяжу памежнікі пакуль не зафіксавалі. Агулам жа да аховы украінска-беларускай мяжы дадаткова прыцягнутыя каля 8500 вайскоўцаў і паліцэйскіх. Марина Ступак, Сергей Каладзей, Марина Янович, Белсат. Ужо 22 год менавіта ў гэты дзень, 25 лістапада, у свеце адзначаецца міжнародны дзень барацьбы за ліквідацыю гвалту ў дачыненні жанчын. У Беларусі трэці год абмяжоўваюцца і абмяркоўваюць і ніяк не прымуць закон аб супрацьдзеянні хатняму гвалту. А з мінулага года беларускі пачалі пакутаваць ад гвалту яшчэ больш. Вось што распавядае Алёна Дубовік. Згодна з Сусветнай арганізацыяй здароўя, кожная трэцяя жанчына ў свеце пацярпела ад хатняга гвалту. У Беларусі афіцыйныя дадзеныя ёсць за 2019 год, і яны сведчаць пра тое, што 28% беларусак сапраўды былі збітыя чальцамі сваёй сям'і, 17% пацярпелі ад сексуальнага гвалту і кожная другая ад псіхалагічнага. У Беларусі абмеркаванне прыняцця закону аб хатнім гвалце пачаліся ў 2018 годзе. К сожалению, он не был принят, и я очень сожалею, что так случилось, потому что, судя по литовскому опыту, я могу сказать, что закон, он просто обязательный, если мы хотим как-то начать решать эту проблему. Допустим, в Литве мы почувствовали, как появление закона сразу же создало возможность менять общественный дискурс, что мы вдруг начали понимать, что это не личные какие-то проблемы семьи, что это преступление, которое делается, в принципе, против общества. У Літве закон аб хатнім гвалце дазваляе пачаць расследаванне без заявы з боку ахвяры і бароніць ахвяру. У Беларусі ж справе дадуць ход, калі ахвяра напіша заяву, а пакараннем для агрэсара часцяком становіцца штраф, які аплачваецца з сямейнага бюджэту. Беларускі альбо не звяртаюцца па дапамогу ў міліцыю, альбо не атрымліваюць яе там. Чаму вы не звярнуліся ў міліцыю? Я обращалась в милицию. Они сделали вид, что... Я так говорю, сделали вид, потому что они приняли вроде бы поначалу меня хорошо, они приняли мое заявление. Это было в мае месяце. И вот сегодня уже середина ноября, почти конец, и нет никакого ответа. Летась было вынесена каля 6,5 тысяч ахоўных прадпісанняў, якія не дазваляюць агрэсару набліжацца да ахвяры, але фактычна, калі сям'я валодае кватэрай, агрэсар так і застаецца ў ёй. Да і ахвярай хатняга гвалту прызнаюць толькі пры наяўнасці пабояў. У Еўропе да хатняга гвалту адносіцца яшчэ і шантаж, запугивание, что у тебя отберут детей, унижение, вот ту же самую изоляцию, демонстрацию своей такой маскулинной превосходства какого-то, что вот я тут такой, и ты должна слушаться меня. Какими-то проявляться может экономическими манипуляциями. Экономическое насилие, сексуальное насилие, психологическое насилие. З 2020 года беларускі пакутаюць яшчэ і ад гвалту з боку сілавікоў. На верасень каля 160 жанчын асуджаныя паводле палітычна матываваных артыкулаў. У лістападзе затрымалі актывістку ў сферы жаночых правоў і былую кіраўніцу сховішчу Радзіслава Вольгу Гарбунову, а само грамадскае аб'яднанне на мяжы ліквідацыі. У верасні дэпартамент фінансавых расследаванняў зрабіў адпаведную прапанову. Ольга, она предоставила мне безопасное жилье
на некоторое время. То есть у меня было время встать на ноги, найти работу. Паўплывала на рост хатняга гвалту і пандэмія. ААН ацаніла прырост на 20%. Ніякіх афіцыйных звестак адносна Беларусі зноў жа няма. Алена Дубовік, Белсат. Голас свабоды заглушыць немагчыма. Сергей Тихановскі, які 1,5 гады за кратамі напісаў верш. З яго атрымалася песня, на якую знялі кліп. Твор прысвечаны барацьбе беларусаў за волю і перамены. Урывак вашай увазе. Марши свободы навечно останутся в сердце народа. Теперь я горжусь, всем сердцем горжусь, что я белорус. Захочу знаёміцца больш падрабязна з навінамі праз наш тэлеграм і сацыяльныя сеткі, а далей вашай увазе праграма «Размова» Віталія Цыганкова з госцем, галоўным рэдактарам заблакаванага ў Беларусі папулярнага рэсурсу байтрыбуна.ком Олегам Гаруновічам. Віталій абмяркуе, якімі ў ідэале павінны быць дачыненні дзяржавы і спорту там, дзе апошні сапраўды па-за палітыкаю. У мяне ж на гэты момант усё. Бывайце здаровыя.